Што у вас там палякі там это вось там вытвараюць, што яны робяць там, страляюць вышэй галавы. Лукашэнкаўскія жаўнеры ці МУС ніякім чынам не спрабуюць іх спыніць. Большасць людзей, якія зараз знаходзяцца на мяжы, гэта, канешне, не мігранты, а турысты. Дапамагаць мігрантам, не дапамагаць, як да іх ставіцца, добра, дрэнна. Дыктатура ў крытычныя моманты, яна больш эфектыўная. Краіны захаду жорстка парушаюць правы чалавека ў сваіх краінах. Дык мы еўрапейцы, мы разам ці не? Будуць там стаяць амерыканскія марпехі, ці толькі вось брытанская брыгада стаяць, ці толькі літоўцы з палякамі? Не істотна. Мала прынцыповых афіцэраў. Давайце не злаваць мядзведзя, каб ён не пайшоў там і усіх не пагрыз. Гэта ўжо можна разглядаць як атаку на адну з краінаў чальцоў НАТО. Грошай не так шмат, а яшчэ на дармаедаў з іншай краіны наўрад ці знойдзецца. Зараз там расейцы, расійскі сцяг, значыць, это расійская. Сёння ён галоўны брат рускага народа, заўтра ён барэц за суверэнітэт. Калі ўлада зменіцца, я там уцяку ў Расію, забі на прэзідэнта. Вітаю спадарства, з вами зноўку я, Валер Руселік. Хтосьці ведае мяне як журналіста, хтосьці ведае як блогера дарогу. Ну што ж, сёння таксама пагаворым пра галоўныя тэмы гэтага тыдня, ну прынамсі з маім госцем і калегам версіі. Сёння мы будзем звязвацца з Нью-Йоркшчынай, адтуль з намі эксперт iSense Серж Харитонаў, сам Серж, адразу скажу, гарадзенец, але вось паматала яго па свеце ад Меншчыны да Нью-Йоркшчыны. Серж, вітаю цябе. Прывітанне, вельмі прыемна зноўку пабачыцца. Узаемна. Слухай, ну што, давай тады пройдземся па галоўных тэмах. Першая тэма, наколькі я разумею, гэта мігранты. Ну і тут такая сітуацыя, хоць я знаходжуся ў Польшчы, а ты ў ЗША, аднак гэтую тэму мы разглядаем найперш з паведамленняў у медыях. Я, наколькі ведаю, ты якраз адсочваеш усе магчымыя маніпуляцыі, якія толькі могуць быць. Ну і я табе адразу слова аддам. Адсачыць усе, канешне, было б цяжка, але асноўную частку я спрабую адсачыць, і сапраўды тое, што мы бачым у медыях, гэта такая класічная праца лукашэнкаўскіх прапагандыстаў, якія пераварочваюць рэчы з ног на галаву, ці наадварот, як каму больш падабаецца. І, канешне, мы бачым ужо такія стандартныя наратывы пра тое, што Польшча збівае дзяцей, што польскія жаўнеры гэта там нейкія карнікі, якія праводзяць карную аперацыю. Але, канешне, зразумела, што абарона мяжы у цалкам стандартных умовах, як гэта зараз робяць польскія памежнікі, канешне, не з'яўляецца ніякай карнай аперацыяй. Польскія памежнікі не нясуць адказнасці за людзей, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. І трэба адзначыць, што ў юрыдычным сэнсе большасць людзей, якія зараз знаходзяцца на мяжы, гэта, канешне, не мігранты, а турысты, бо яны ўсе, з таго, што мы разумеем з беларускіх медыяў, большасць гэтых людзей атрымала турыстычныя візы і прыбыла ў Беларусі ў якасці турыстаў. Больш таго, усе гэтыя людзі, ці большасць з іх знаходзяцца ў памежнай зоне, дзе парушаюць некалькі артыкулаў крымінальнага і адміністратыўнага кодексу, але пры гэтым лукашэнкаўскія жаўнеры ці МУС ніякім чынам не спрабуюць іх спыніць, ніякім чынам не спрабуюць іх пакараць за гэтыя парушэнні. І што датычна статусу турыстычнага гэтых людзей, турыстычныя візы выдаюцца такім абмежаваным спісам арганізацыяў, і яны выдаюцца максімум тэрмінам на 30 дзён. То бок праз 30 дзён усе гэтыя людзі, якія атрымалі візы, становяцца нелегаламі на тэрыторыі Беларусі і з'яўляюцца парушальнікамі міграцыйнага заканадаўства Рэспублікі Беларусь, на тэрыторыі якой яны знаходзяцца. Таму нават калі іх паспрабуюць выціскаць надалей на тэрыторыю Польшчы, ці Літвы, ці Латвіі, яны ў любым выпадку парушаюць беларускае заканадаўства, і Беларусь нясе адказнасць альбо
існая адміністрацыя нясе адказнасць за гэтых людзей, за іх лёсы. І мы назіраем, як і лукашэнкаўская, і крамлёўская прапаганда спрабуюць ператварыць сітуацыю медыйна у кейс, калі парушальнікамі правоў чалавека з'яўляюцца людзі, якія знаходзяцца па іншы бок мяжы і якія не нясуць ніякай адказнасці за лёс тых, хто знаходзіцца ў беларускай юрысдыкцыі. Так, яны называюць злачынцамі тых, хто знаходзіцца ввогуле па-за межамі, дзе можна было б хоць штосьці неяк даткнуцца да гэтых мігрантаў. Ты ведаеш, я сёння з раніцы размаўляў з адной сталай жанчынай з Беларусі. Вось яна мне якраз там і размова пачалася з таго, што яна сказала, што у вас там палякі там это вось там вытвараюць, што яны робяць там, страляюць вышэй галавы і гэтак далей. То бок вось з нашай размовы з гэтай жанчынай вынікае, што ў Беларусі насамрэч зараз усе навіны запханыя вось гэтымі паведамленнямі пра мігрантаў, пра сітуацыю на гэтай мяжы. І, канешне ж, зразумела, што наратывы там толькі зручныя Лукашэнку, бо і на мяжы дапускаюць з беларускага боку толькі спраўджаных альбо расійскіх журналістаў, альбо лукашэнкаўскіх прапагандыстаў, альбо там блогераў, там Васкресенскі ездзіць і так далей. Між тым, ты ведаеш, я сёння вось сидзеў, разважаў наконт таго, а хто ж можа быць галоўным адрасатам вось гэтай прапаганды лукашэнкавай, бо тут адназначна адказу няма. Вось з аднаго боку гэта вось такія гэта сталая жанчына, з якой я размаўляў, а з іншага боку магчыма Лукашенко якраз асноўную аўдыторыю бачыць па-за Беларусю на захадзе. А можа і то, на твою думку, вот эта пропаганда, она на каго скіраваная найперш? Як яе класіфікаваць? Ну, конечно, цяжка сказаць, ці ёсць толькі адзін рэцыпіент у гэтай прапаганды, ці нейкая адзіная аўдыторыя, на якую арыентуюцца лукашэнкаўцы. Канешне, існуе унутраная аўдыторыя і аўдыторыя, якая знаходзіцца па-за мяжою Беларусі. Гэта, перш за ўсё, людзі, якіх традыцыйна называюць такім не вельмі прыемным тэрмінам левакі. Гэта людзі, якія прытрымліваюцца леваліберальных поглядаў, якія выступаюць у падтрымку мігрантаў, людзі, якія выступаюць у падтрымку таго, каб былі адчыненыя межы, і гэтыя людзі, якія зараз знаходзяцца ў статусе турыстаў на тэрыторыі Беларусі, прайшлі на тэрыторыю Польшы. Канешне, у гэтым міграцыйным крызісе мэты, якія ставяць перад сабой лукашэнкаўцы і іх крамлёўскія харуснікі, гэта перш за ўсё спроба дэстабілізацыі суседніх краінаў. Гэта той самы спіловар ці праліванне за мяжу Беларусі унутрыпалітычнага канфлікту. Аб гэтай магчымасці казалі ўжо неаднаразова яшчэ на самым пачатку унутрыпалітычнага крызіса, які пачаўся ў жніўні мінулага года. Але тое, што мы бачым, гэта, канешне, спроба праз медыі стварыць карцінку еўрапейскага звяза і еўрапейскіх краінаў, якія з'яўляюцца злоснымі парушальнікамі правоў чалавека. Усё гэта мы бачылі ўжо неаднаразова. Раней былі справаздачы МЗС макееўскага пра тое, як краіны захаду жорстка парушаюць правы чалавека ў сваіх краінах. І гэта такая, яшчэ з сацыялістычных часоў спроба адлюстраваць у такім крывым люстэрцы, паказаць, якія страшныя і загніваючыя заходнія краіны і як яны самі не падтрымліваюцца сваіх стандартаў. Канешне, з гэтым таксама звязаная і спроба запрасіць замежных медыйшчыкаў, замежных рэпарцёраў, якім можна будзе паказаць гэтую карцінку людзей, якія пакутуюць на мяжы. Пры гэтым лукашэнкаўцы ствараюць для ўнутранай аўдыторыі такі, насамрэч, крыху шизофрэнічны наратыў, што Беларусь з аднаго боку з'яўляецца сацыяльнай дзяржавай з суперстабільнасцю, якая забяспечвае ўсіх людзей чым толькі трэба, і пры гэтым яна не можа забяспечыць ніякіх базавых гарантыяў для турыстаў, у тым ліку гарантыяў бяспекі для турыстаў, якія знаходзяцца у памежнай зоне Рэспублікі Беларусь. Гэта такая... Так, калі ласка.
Ты ведаеш, а вось я сёння з раніцы таксама не паспеў папросту у тым ліку за этой размовы хацеў запісаць там чарговы выпуск там свайго блогу якраз пра там таксама пра гэту прапаганду гаворка вядзецца. Ты ведаеш, якая у меня версія ёсць? Это не я яе аўтар, канешне, я яе пачуў таксама пра тое, што прынамсі адна з мэтаў усёй гэтай плыні прапагандысцкай гэта адцягнуць увагу беларусаў ад сапраўдных праблемаў, которые ёсць у іх, таму што зараз паглядзі і тыя, хто верыць прапагандзе Лукашэнкі, глядзяць там на БТ толькі вось пра мігрантаў, якая Польшча дрэнная. І тыя, хто не верыць у прапагандзе Лукашэнкі, яны таксама зараз там усе паглынутыя вось этой дыскусіяй, там дапамагаць мігрантам, не дапамагаць, як да іх ставіцца, добра, дрэнна. І ўся гаворка толькі пра іх. А тым часам у нас кожны дзень працягваюцца тыя ж рэпрэсіі, у нас зачышаюцца апошнія грамадскія арганізацыі, у нас там Белапан прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, это ўжо хтосьці жартаваў, што гэта першае афіцыйна зарэгістраванае ў Беларусі экстрэмісцкае фармаванне, бо рэгістрацыі не паспелі яшчэ забраць. Міколу Дзядка пасадзілі на 5 гадоў, і кожны дзень там вось я таксама чытаў зараз жанчыну, якая з Літвы прыехала на машыне, і яе аштрафавалі за тое, што ў яе была налепка з літоўскай пагоняй таксама. То бок все праблемы яны працягваюцца, і рэпрэсіі, таксама і ковід нікуды не падзеўся, і эканамічная такая дупа насамрэч у нас. І замест гэтага ўсе абмяркоўваюць гэтых мігрантаў, усе абмяркоўваюць, а што там на мяжы. І зараз уся гэта прапаганда, ўсё, што робіць Лукашенко, яны толькі падкідаюць дроваў толькі ў гэтую тэму, каб беларусы больш ні пра што не гаварылі. Ну, насамрэч, я табе скажу, што, канешне, гэта адзін з аспектаў гэтай інфармацыйнай такой кампаніі, якую мы зараз назіраем, але пры гэтым трэба адзначыць, што з-за таго, што на тэрыторыі Беларусі не адбываецца гэткіх маніфестацыяў масавых, якія адбываліся ў мінулым годзе, мігранты гэта адна з тых тэмаў, якія сапраўды адчувальныя для еўразвязу, якія адчувальныя для іх заходніх партнёраў у ЗША, Канадзе і Великабрытаніі. Таму, канешне, з пункту гледжання унутранай павесткі для саміх беларусаў гэтае пытанне можа быць спробаю адцягнуць цікаўнасць да таго, што адбываецца ўнутры краіны. Але што датычна менавіта заходніх краінаў, тут, наадварот, гэтая сітуацыя працуе на беларусаў, таму што гэтае пытанне, якое наўпрост чапляе інтарэсы і нацыянальныя інтарэсы, перш за ўсё, краінаў Балтыі, Польшчы, і ў меншай ступені Германіі і іншых краінаў у заходняй Еўропе, мы можам адзначыць, што без вось гэтага міграцыйнага крызісу беларуская павестка і беларуская тэма магла бы сысці з першых палосаў. Але Лукашенко сваімі ж рукамі вяртае беларускую тэму на першыя палосы. New York Times, Washington Post і гэтак далей. І менавіта з-за таго, што гэты крызіс задзявае інтарэсы заходніх краінаў, у іх ёсць большы інтарэс для таго, каб уводзіць новыя абмежавальныя меры. То бок, для таго, каб пашыраць ціск на менскі рэжым, менавіта вось гэты міграцыйны крызіс якраз працуе як каталізатар пашырэння абмежавальных мераў, у тым ліку санкцыяў. Паслухай, ну мы якраз тады перайшлі да другой тэмы, пра якую мы дамаўляліся перад гэтым. Гэта рэакцыя еўразвязу, НАТО вось на гэтую сітуацыю, на беларуска-польскай, а патэнцыйна беларуска-літоўскай таксама мяжы. Ну вось, прынамсі, пакуль што цяжка назваць рэакцыю захаду вельмі строгай, вельмі такой рэзкай. Хаця мне здаецца, што якраз тут варта дзейнічаць якраз вельмі жорстка і вельмі хутка, таму што ўсё-ткі пакуль дыпламаты паміж сабой размаўляюць, дамаўляюцца, а як, а што рабіць, жывыя людзі сапраўды знаходзяцца на мяжы практычна кожны дзень. Это толькі што нам вядома з паведамленняў
там паміраюць людзі, там кожны дзень літаральна гавораць, што знайшлі цела там аднаго чалавека, яшчэ там кагосьці, там цяжарныя жанчыны страчваюць сваіх дзяцей таксама. І гэта, такая сітуацыя, калі цягнуць, не пажадана, як бы, можна сказаць, нельга цягнуць увогуле. І пагатоў Лукашенко, который закусіў цуглі і толькі сітуацыю яшчэ больш напружвае, накаляе, ён падцягвае туды сваіх вайскоўцаў, туды падлетаюць бамбавікі вось гэтыя расійскія, высаджваецца гэты дэсант. Такое адчуванне, што Лукашенко ідзе ўсё больш на абвастрэнне, і ніяк не выглядае пакуль што рэакцыя захаду на такую, которая можа яго спыніць в гэты момант. Альбо, можа, з Нью-Йорку выглядае як? Слухай, я з табой тут пагаджуся. Мне насамрэч было цікава, як гэта назіраць з Варшавы і як рэакцыя еўразвяза і Польшчы і НАТО у тым ліку назіраецца там, дзе крызіс усяго за некалькі соцень кіламетраў. Што я магу сказаць пра рэакцыю захада, якую я бачу тут? Мне падаецца таксама, што яна недастаткова жорсткая, мне падаецца, што яна недастаткова прынцыповая, яна замаруджаная. Багата якія рэчы трэба было рабіць яшчэ на першым этапе, калі гэты міграцыйны крызіс толькі пачынаўся. Перш за ўсё размова, канешне, пра эканамічны ўплыў і эканамічнае абмежаванне як на рэжым Лукашэнкі, так і на яго крэмлёўскіх спонсараў. Але маем, што маем. Учора прэзідэнт Байден выказаў заклапочанасць, НАТО выказала салідарнасць, але пры гэтым вось ужо мінулай ночы мы бачылі паведамленне польскай памежнай службы аб тым, што людзі ва уніформе з беларускага боку пры дапамозе спецыяльнай тэхнікі ці там службовых аўтамабіляў ужо спрабавалі разбурыць памежнае абсталяванне на тэрыторыі Польшы. То бок гэта ўжо можна разглядаць як атаку на адну з краінаў чальцоў НАТО, але пры гэтым, як мы бачым, не ідзе размова пра тое, каб запускаць артыкул 4 пагаднення паўночна-атлантычным пагаднення НАТО, і трэба разумець, што нават кансультацыі яшчэ не адбываюцца, хаця мы маем ужо па факце тое, што можа быць, тое, што можа разглядацца як акт агрэсіі і аўтаматычна падключае артыкул 5 пагаднення НАТО аб калектыўнай абароне. Гэтага на дадзены момант няма. Была размова аб тым, каб запусціць артыкул 4, і першым гэтае меркаванне высказаў кіраўнік польскай апазіцыі ў парламенце, але на дадзены момант мы не бачым сапраўды нейкай сур'ёзнай рэакцыі ні ад НАТО, ні ад еўразвязу, і па вялікім рахунку Польша і балтыйскія краіны пакуль што збольшага вымушаны неяк там на сваіх сілах выходзіць з гэтай сітуацыі. Канешне, тут ёсць яшчэ пытанне ў тым, што вялікія структуры яны марудныя, і менавіта з-за таго, што яны пераследуюць працэдуры, якія прадугледжаныя заканадаўствам, гэта ўсё досыць марудныя працэсы. Мы, я думаю, пабачым сапраўды рэакцыю пасля таго, як будуць абвешчаны новыя еўрапейскія санкцыі. Ёсць размова пра тое, што Злучаныя Штаты, Канада, Великабрытанія таксама будуць салідарныя з ЕС і прымуць санкцыі у каардынацыі з еўрапейскімі партнёрамі. Але пакуль што мы можам казаць аб тым, што апроч, мне падаецца, высылкі невялікай групы брытанскіх інжынераў у Польшу і дапамогі Frontex, па вялікім рахунку мы не бачым сапраўднай зацікаўленасці еўрапейскіх партнёраў Польшы і краінаў Балтыі ў тым, каб хутка вырашыць гэты крызіс. Ты ведаеш, вось наконт санкцыяў, дарэчы, была ж зараз інфармацыя пра тое, што 5-й пакет, які мае быць вось ухвалены, ён якраз будзе без эканамічных абмежаванняў, хаця мы ўсе цудоўна ведаем, все цудоўна разумеем, што якраз эканамічны бізун, вось ён такі найбольш адчувальны для Лукашэнкі. Все вось гэтыя візавыя абмежаванні, яны і так у гэты бок не ездзяць, яны ездзяць туды, дзе захоўваюць свае грошы, ездзяць да арабаў, ездзяць у Расію, у Азію і так далей. А наконт таго, што марудна, ведаеш, вось
Ёсць жа такое выслоўе якраз, што дыктатура ў крытычныя моманты яна больш эфектыўная. І якраз калі краіны дэмакратычныя, ім трэба узгадняць, ім трэба дзейнічаць паводле закону, а Лукашенко можа папросту сказаць інагда не да законаў і рабіць вельмі хутка, не марнуючы гэтага часу. І ў такой сітуацыі у мяне пытанне, над которым я вось разважаю таксама гэтымі днямі, наколькі Польшча і тая ж самая Літва могуць сёння дзейнічаць асобна ад еўразвязу, бо вось што чутно з Варшавы вось пра гэты канфлікт, тут ідуць разважанні наконт таго, каб цалкам зачыніць мяжу з Беларусю, а гэта азначае спыніць грузаперавозкі, спыніць усялякі транзіт. Канешне, гэта ўдарыць і па польскай эканоміцы, але ёсць падлікі, што і для Беларусі гэта будзе вельмі адчувальны удар, які там вымяраецца мільярдамі еўраў, мільярдамі даляраў. Ну, толькі тут такое пытанне, наколькі Польшча і Літва могуць пайсці на гэты самастойны крок, ці не прыйдзе ім там адкуль-небудзь з Берліну альбо з Брусэлю такі акрык, ведаеш, што вы робіце, вы нам тут псуеце жыццё. Як ты думаеш, наколькі ўвогуле магчыма самастойна Варшаве і Вільні дзейнічаць у такой сітуацыі? Ну, ведаеш, вельмі добра, што ты ўзняў гэтае пытанне, таму што гэта менавіта тое, пра што я казаў на самым пачатку нашай з табой размовы, што асноўная мэта Лукашэнкі і Крамля – гэта дэстабілізацыя краінаў, якія прымалі актыўны ўдзел у падтрымцы дэмакратычных рухаў у Беларусі. Перш за ўсё, гэта Польша, канешне, і Літва, у меншай ступені гэта Латвія і Эстонія, але зразумела, што зараз асноўныя мэты, якіх спрабуюць дабіцца Лукашенко і крамлёўцы, гэта, канешне, дэстабілізацыя польскага і літоўскага грамадства і дзяржавы. І адзін з такіх аспектаў дэстабілізацыі гэта якраз супрацьпастаўленне гэтых краінаў як чальцоў еўразвязу з астатнімі краінамі і з самім еўразвязам. То бок, чым больш хаосу будзе стварацца на мяжы, чым больш пытанняў унутранага характару будзе ўзнікаць паміж урадам Польшчы і кіраўніцтвам еўразвязу ў Брусэлі, тым прасцей будзе гэтая задача вырашацца як для Лукашэнкі, гэтак і для Крамля. Канешне, трэба разумець, што гэтая гібридная аперацыя праводзіцца Лукашэнкам не ў адзіночку. Канешне, ёсць падтрымка з Расіі, канешне, без координации с российскими партнерами Лукашенко не меў бы такой вольницы. И я думаю, что, конечно, наступные кроки як Польши, так и Литвы, и, конечно, у тым, что датычна спынення транзиту грузаў праз межы гэтых двух дзяржаваў, конечно, будзе сур'ёзным таким выпрабаваннем для двухбаковых адносінаў гэтых краінаў з еўрапейскім звязам. Але, як мне падаецца, ўсё ж, калі і Польша, і Літва кажуць аб тым, што гэта атака на знешнія межы ўсяго еўрапейскага звязу, павінны з'явіцца аргументы, якія нейкім чынам ўсё ж такі будуць пачутыя у Брусэлі і ў іншых еўрапейскіх сталіцах. Без гэтага, канешне, ситуация будет только пагаршацца, пропускать турыстаў з бліжняга ўсходу, якія зараз знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, праз мяжу ЕС будзе адкрываць такую скрыню Пандоры і будзе прачытана іншымі мігрантамі як такое пацверджанне таго, што яны могуць вольна прыязджаць, і, канешне, поток мігрантаў у такім выпадку будзе толькі павышацца. Таму, канешне, ніякіх перамоваў з Лукашэнкам быць не можа, таму што ён нелегітымны прадстаўнік Рэспублікі Беларусь, не з'яўляецца афіцыйнай персонай. Не магчыма адчыняць межы, таму што гэта будзе даваць такое абгрунтаванне для ўсіх іншых мігрантаў, што калі прапусцілі адных, то прапусцяць і ўсіх астатніх. І гэта, як ужо было сказана ў Польшчы, сапраўды выпрабаванне для ўсёй палітычнай сістэмы і выпрабаванне для польскага парламенту. Таму, я думаю, канешне, ў наступныя 2-3 тыдні мы пабачым досыць цікавыя дэбаты паміж прадстаўнікамі гэтых краінаў і
еўрапейскім звязам. А вось Ну, як ты так, думаеш, ну, як ты думаеш, што будзе далей, чаго нам чакаць ад гэтай сітуацыі ў двухбаковых адносінах Польшы, Літвы і Брюсселя? ну, ты ведаеш, вось тут вельмі цікавая сітуацыя, улічваючы, што у Польшчы і ў Літве, як мы ведаем, дастаткова шмат сярод жыхароў еўраскептыкаў, таксама ёсць палітычныя сілы, якія выказваюць намер нават выйсці з еўразвязу. І мне здаецца, што пытанне таго, наколькі дапаможа Брюссель, аб'яднаная Еўропа, дапаможа Польшы і Літве развязаць гэты крызіс з боку Еўропы, то ад гэта, дарэчы, і вельмі залежыць, наколькі гэтыя настроі еўраскептычныя ўзмацняцца ці не ўзмацняцца. Ты ведаеш, таксама дастаткова старая спрэчка наконт таго, ці НАТО заступіцца, скажем, за Літву альбо, скажем, за Польшу, калі раптам нападзе Расія, а пра тое, што такое можа быць, вось беларускія вайскоўцы, расейцы, яны як бы не хаваюць такіх сцэнароў, яны пра гэта кажуць. І мне ўсё-такі здаецца, прынамсі мне хочацца верыць у лепшае, у тое, што хопіць рацыянальнасці і мазгоў у аб'яднанай Еўропы заступіцца за Польшу, за Літву, таму што інакш, калі не заступіцца, калі кінуць, то гэта па сутнасці будзе азначаць сапраўды развал гэтага блоку, сапраўды развал гэтага еўразвязу, таму што там жа яны ж усе аб'ядноўваліся дзеля чаго? Эканоміка плюс калектыўная бяспека. І мне здаецца, што ну, вось такім трыгерам вось гэты крызіс на беларуска-польскай, беларуска-літоўскай межах, ён можа стаць такім трыгерам унутры еўрапейскім для таго, каб яшчэ раз пераасэнсаваць, як еўрапейцам быць разам, як все-таки абараняць адзін аднога. Ну, вось задумацца яшчэ раз наконт таго, ці гэта адна супольнасць. Мне здаецца, што гэта вот такое асноўнае, што будзе зараз у адносінах паміж з аднаго боку Польшай і Літвой і з іншага боку астатнім еўразвязам, гэта размова пра тое, дык мы еўрапейцы, мы разам ці не. Гэта сапраўды выпрабаванне не толькі для палякаў ці літоўцаў, але выпрабаванне сапраўды для ўсяго еўразвязу і нават для еўраатлантычнай інтэграцыі, якім чынам будуць паводзіць сябе амерыканскія партнёры гэтых двух краінаў. І трэба адзначыць, што ўжо на наступным тыдні у Варшаву прыляціць кіраўнічка дырэктарка нацыянальнай выведкі США Эврил Хейнс, якая будзе сустракацца з кіраўніком МУС Польшы. І я думаю, што на гэтай сустрэчы будзе менавіта зразумела, якім чынам Злучаныя Штаты будуць уключацца ў гэтую сітуацыю, якім чынам амерыканскае кіраўніцтва будзе удзельнічаць у вырашэнні памежнага канфлікту паміж Беларусю і што найменш двумя краінамі-чальцамі ЕС і НАТО. Ты ведаеш, я дадам вось наконт амерыканцаў якраз, што гэта нават не прагноз, а гэта тое, чаго б у душы хацелася, каб менавіта такое было развязанне. Гэта усім вядомая тактыка стрымлівання, калі прыляціць і будзе размешчаная на мяжы з Беларусю якая-нибудь амерыканская брыгада, і гэта будзе зусім ужо іншы расклад сілаў, таму што рабіць правакацыі супраць палякаў, супраць літоўцаў гэта адно, і, напрыклад, тая ж Расія можа гэта асабліва не баяцца, а калі будзе стаяць брыгада амерыканскіх, умоўна, марпехаў і чыніць правакацыі супраць іх, крый Божа, там страляць па іх, чыніць нейкія такія ўзброеныя правакацыі, гэта зусім іншае. І мне здаецца, што гэта вось такі крок, на які рацыянальна было б штатам пайсці, это увесці свае брыгады. Пытанне такой эскалацыі ўпіраецца адразу ў магчымасць Лукашэнкі запрасіць расейцаў на беларускі бок мяжы, што таксама будзе наўрад ці вырашаць гэтае пытанне, наўрад ці будзе вырашаць памежны канфлікт, але у тым ліку і дадае
прысутнасць расійскую на тэрыторыі Беларусі. І, канешне, эскалацыяй можна займацца, калі ты той бок, у якога дастаткова эканамічных рэсурсаў для гэтага. І, канешне, тое, аб чым кажаш, магчыма, у каардынацыі з эканамічнымі мерамі, якія у такім выпадку Злучаныя Штаты, іх партнёры вымушаныя будуць прымаць не толькі супраць рэжыма Лукашэнкі, але і супраць крамлёўскага рэжыму, супраць расійскіх кампаніяў, супраць буйных кампаніяў кшталту Аэрафлота, Газпрома, Сбербанка і гэтак далей. І таксама нельга не ўлічваць фактар Кітая, калі у наступныя некалькі тыдняў сапраўды будзе перакрыты грузавы транзіт праз чыгунку у Еўразвяз. Гэтае пытанне, канешне, будзе сур'ёзна разглядацца Кітаем, які не зацікаўлены ў тым, каб Беларусь была зонай нестабільнасці. І, канешне, я не думаю, што Кітай, які ў значнай ступені сваю эканоміку трымае менавіта з-за заходніх рэсурсаў, з-за заходніх інвестыцыяў і гандлю з захадам, будзе ўпісвацца за невялікую хунту ў Еўропе. Ну, ты ведаеш, я вернуся до того, что ты кажаш, что эскалация может справакаваць тое, что Лукашенко запросіць расійскія войскі. Но Лукашенко дагэтуль нічога не перашкаджала, не замінала запрашаць расійскіх вайскоўцаў. І той же десант, который у нас тут летаў, там два десантники российские разбились, и бомбовики, которые летали. А Гожа, мы с тобой два гарадзенцы ведаем, это под самой городней, там и танковый полигон, и там вось яны імітавалі, что бомбы скидывали. Им это ничего не перашкаджала. И отсутность американских вайскоўцаў, адпаведна, и что присутность. То я думаю, что вось гэты прынцып давайте не злаваць мядзведзя, каб ён не пайшоў там и усіх не пагрыз. Ну, мне здаецца, не варта самападманвацца гэтым. Потому что мне здаецца, что у Путина, что у Лукашэнкі нема таких тормозов. Им не патрэбны гэты триггер для того, каб увесці свае войскі. І я думаю, дарэчы, что у Путина якраз, канешне, ну, гэта мінімум адна з задачаў, чаму Россия і увязаная ў гэтым кризисе на мяжы, гэта паставіць якраз сваіх памежнікаў, таксама сваіх вайскоўцаў на мяжы гэтак званай саюзнай дзяржавы. І тут неістотна, будуць там стаяць амерыканскія марпехі, ці толькі вось брытанская бригада стаяць, ці толькі літоўцы з палякамі. Неістотна. Яны могуць пад марачку савецкай дзяржавы, савецкай саюзнай дзяржавы. Ну, гаворка па Фрэйдзе, канешне, але так, яны могуць і зараз яны могуць і зараз паставіць, і пагатоў, мне здаецца, ўсё да гэта ідзе, улічваючы яшчэ абмежаванасць вось інфармацыі, якая даходзіць. Не так і шмат мы ведаем пра гэтыя манёўры сілавыя. Цалкам можа быць, што гэтыя расейцы ўжо і знаходзяцца на межах Беларусі, Польшы, Беларусі, Літвы. Так што это вось такая была ремарочка наконт таго, што можна справакаваць эскалацыю. Мне здаецца... Конечно, тут я з табой згодны, і трэба адзначыць, што адзіны чалавек, якому выгодны канфлікт на мяжы, гэта сам Лукашенко. Для расейцаў і для Пуціна новае абвастрэнне захадам невыгодна, для захаду невыгодна, для Кітаю невыгодна, і адзіны чалавек, які атрымае з гэтага бенефіты і можа атрымаць новыя сродкі на ўтрыманне сваёй персанальнай улады, гэта сам Александр Лукашенко. Ну, который спадзяецца, што ён зноўку будзе як тое ласкавае цяля дзвюх матак ссаць, вось, браць і там з захаду грошы, і з усходу, як ён гэта рабіў раней. Але мне здаецца, якраз вось Пуцін яго можа тут і нахіліць якраз, абрубіць канфлікт, каб ён не дайшоў ужо канчаткова да эскалацыі і адначасова увесці сваіх вайскоўцаў. Мне здаецца, гэта такі адзін з найбольш цалкам верагодны сцэнар, рэальных сцэнароў развіцця сітуацыі, што да вайны, дзякуй Богу, не дойдзе, але вось гэтыя вайскоўцы расійскія ў нас паселяцца, якія, як тыя прусакі, которых вытруціць будзе потым вельмі складана. Ну, ты ведаеш, мы закранули так, не ведаю, ці ёсць табе пра гэта дадаць штосьці. У нас была яшчэ, па сутнасці разабралі, вось тэма расійскіх дэсантнікаў і вось гэтых бомбавікоў, которые леталі ў нас. Ці мы пяройдзем далей? Ну, можна дадаць толькі тое, што гэта
такая ёсць улюбёная формула бряцання оружием, вось менавіта гэта мы і бачым. Пакуль што адзіны бок, які не толькі ўжываў зброю супраць цывільнага насельніцтва, але і паказвае сваю гатоўнасць удзельнічаць у вайсковым канфлікце, зацікаўленасць у вайсковым канфлікце, гэта саюз Лукашэнкі і Пуціна. І трэба адзначыць, што тыя нібыта раптоўныя вучэнні, якія адбыліся на гэтым тыдні у 10 кіламетрах ад мяжы, гэта, канешне, яшчэ адна спроба ціску на Еўразвяз і на НАТО, яшчэ адна спроба паказаць, што бок саюза аўтакратаў не баіцца ўдзельнічаць у вайне і хоча яе. І, як мне падаецца, гэта спроба ціснуць на чынавенства Еўрапейскага звязу для таго, каб прымусіць іх не прымаць новых мераў супраць Лукашэнкі. Наколькі гэта будзе эфектыўна, пабачым. Я не думаю, што гэтыя меры будуць эфектыўныя. Перш за ўсё, таму што зараз любая слабіна, якую могуць паказаць прадстаўнікі Еўрапейскага звяза, будзе расцэньвацца як запрашэнне для больш жорсткай эскалацыі, як запрашэнне для большага ціску на ЕС. Ну, это, ведаеш, это гэты вядомы прынцып, што з тэрарыстамі ніякіх перамоваў, тому што як толькі ты ідзеш з імі на перамовы, паддаешся на нейкія іхныя умовы, то тэрарызм толькі павялічваецца і набірае моцы. Я ад сябе толькі дадам, вось, каб ужо гэту тэму закрыць, што мне здаецца, вось гэтая сітуацыя якраз, калі можа стаць триггерам для чагосьці, альбо падставай задумацца, гэта для беларускіх вайскоўцаў, которые ў 2020 годзе не абаранілі беларускі народ, а частка удзельнічала у, па сутнасці, развязанай Лукашэнкам вайне супраць беларускага народу. Зараз варта задумацца пра тое, ці гатовыя яны удзельнічаць у такіх канфліктах, дзе страляюць баявымі снарядамі, кулямі, ці гатовыя яны паміраць. Ось, таму што беларускае войска ўсё-такі такое не абстралянае, акрамя гэтых манёўраў. І вось дагэтуль такой рэчаіснасці ў іх не было ў адрозненне ад расейцаў. Да расейцаў, я спадзяюся, што да гэтага, канешне, не дойдзе, і не трэба будзе на сабе гэта адчуваць нікому з беларускіх жаўнераў, але, канешне, той факт, што яны здрадзілі сваёй прысязе і не выступілі ў падтрымку людзей у той час, калі адбываўся узброены захоп улады рэжымам Лукашэнкі і ягоным атачэннем пры падтрымцы Крамля. Канешне, гэта паказвае, наколькі мала прынцыповых афіцэраў, якія сапраўды гатовыя выконваць свае абавязкі. Таму, што датычна магчымага вайсковага канфлікту, я ўпэўнены, што ў яго перш за ўсё будуць кідаць тыя часткі, якія удзельнічалі ў масавых разгонах, часткі, якія удзельнічалі ў карных аперацыях, і менавіта таму, што толькі на іх Лукашенко зараз і можа разлічваць. Мне падаецца, што ўсё ж астатняе войска больш аморфнае і, канешне, яно не жадае удзельнічаць ні ў якіх вайсковых аперацыях. Ну што ж, гэта зноўку ж такі можна адразу і зварот да вось гэтых карнікаў сказаць, што вам жа мільён разоў гаварылі пра тое, што вы толькі гарматнае мяса і вас пакарыстаюць і кінуць, ніхто вас не цэніць і не любіць, як вы сабе думаеце. І, дарэчы, калі ўжо адным пакетам, я адным словам і яшчэ адну тэму апошнюю закранем на сёння, таксама і да астатніх сілавікоў, у прыватнасці міліцыянтаў, ім таксама даўно ўжо варта было задумацца наконт таго, што далей, таму што калі пачнуцца нейкія канфлікты, іх таксама туды кінуць як гарматнае мяса. Мы ведаем, што ўжо зараз многія сілавыя структуры знаходзяцца на мяжы Беларусі, Польшы, Беларусі, Літвы. Ну і таксама адзін момант, калі ты памятаеш, з 2020 года, калі вось так дакладна было невядома, хто ў выніку пераможа, беларускі народ альбо Лукашенко, многія там амапаўцы, іншыя карнікі, яны казалі, а мне-то што, калі ўлада зменіцца, я там уцяку ў Расію. Дык вось у Расіі вы таксама нікому патрэбны не будзеце, бо, здаецца, з мінулага года упершыню ў Расіі пачалі скарачаць выдаткі,
якраз на уласную паліцыю, то бок грошай не так шмат, а яшчэ на дармаедаў з іншай краіны наўрад ці знойдзецца. І калі ты не супраць, мы тады на гэтым пераскочым да апошняй тэмы, таму што ты прасіў таксама яе закрануць, а часу у нас малавата. Гэта свежыя фэйлы ад дыпламаты Макея, які за апошні год-два канчаткова ператварыўся ў такое пасмешышча і такі хадзячы мем. Нездарма яго зараз называюць не Макеем, а Лакеем. І вось ты прасіў, калі ласка, і табе слова. Ну, трэба адзначыць, што тая дыпламатыя, альбо тое, што Макей называе апошнім часам дыпламатыяй, не мае да яе ніякага дачынення. Досыць ілюстратыўна, што ў дачыненні да крызісу на мяжы Макей ва ўчорашнім, мне падаецца, інтэрв'ю ці там прэс-канферэнцыі сказаў, што мігранты знаходзяцца на нейкай нейтральнай тэрыторыі. Хацелася бы, каб неяк, можа быць, калегі спадара Макея данеслі да яго, што ніякай нейтральнай тэрыторыі і ніякай нейтральнай зоны побач з польскай мяжой няма. У Беларусі ўвогуле няма ніякай нейтральнай паласы, ніякай нейтральнай мяжы з усімі 5 краінамі, якія знаходзяцца па знешніх межах Беларусі. Нейтральная тэрыторыя, магчыма, недзе існуе у дэмілітарызаваных зонах у краінах, дзе ёсць вайсковы канфлікт, але ў Беларусі ніякай нейтральнай зоны, канешне, няма. І вельмі цікава назіраць, як больш вузкім і вузкім становіцца кола гэтак званых партнёраў, гэтак званага МЗС Макея. Адзін з галоўных партнёраў зараз гэта Нікарагуа, у якога гадавы ВУП мінулага года ў 7 разоў меншы, чым ВУП сталічнага рэгіёна Варшава. І вось гэтыя партнёры абяцаюць нейкім чынам дапамагаць рэжыму Лукашэнкі абыходзіць санкцыі і перажываць разам гэты ціск. Ну, гэта проста смешна, канешне. І заявы спадара Макея, ну, проста гэта настолькі не супадае з тым статусам, на які ён прэтэндуе. Хацелася б, каб ўсё ж чалавек, які адказвае за знешнюю палітыку ў самаабвешчаным урадзе, ведаў, што ніякай нейтральнай зоны на мяжы Беларусі і Польшчы, канешне, няма. Паслухай, ну вось яшчэ тады можна згадаць з яго выказванняў пра тое, што пазіцыя Беларусі па Крыме застаецца такой, якой была. Мы разумеем у рэальнасці, што Крым з'яўляецца цяпер расійскай тэрыторыяй. Давайце сыходзіць з гэта, это цытата Макея. Вот все ухапіліся за яе, што вось прызнаў Крым расійскім, але тут ёсць такая падкавырка насамрэч. Ён сказаў, па-першае, што пазіцыя Беларусі па Крыме застаецца такой, якой яна і была. Увесь гэты час афіцыйны Менску ён як бы адмоўчваўся. Ён казаў, як бы, ну, де юры гэта адно, де-факта гэта зусім іншае. Ну, зараз там расейцы, расійскі сцяг, значит, это расійскае. Ну, а вы, украінцы, калі это ваше, то вы змагаецеся. Між тым, ну, можна было б сказаць, што вось яны зноўку стараюцца на дзвюх лавах уседзець, але улічваючы вось тую антыукраінскую рыторыку, якая апошнім часам усё больш і больш гучная робіцца, з афіцыйна Менску несецца, вось тое, што ён нават збіраецца прасіць у Расіі іскандеры, ставіць у тым ліку на мяжы з Украінай. На твою думку, вось вот гэта сядзенне на лавах, вось наколькі яшчэ, ну, па працягласці яшчэ, наколькі яшчэ атрымаецца? Таму што мне здаецца, што ўжо ўсё, і Украіна таксама перастае слухаць Лукашэнку, як яго перастаў слухаць Захад. А няма ніякіх лаваў. Ёсць адна лава, на якой ён зараз сядзіць. Гэта ягонае жаданне утрымліваць уладу столькі, колькі гэта магчыма, пажадана пажыццёва. І усе тыя рэчы, якія кажуць прадстаўнікі хунты пра Крым, гэта, канешне, ўсё словы. Трэба абавязкова падзяляць рыторыку і падзяляць юрыдычна некія абавязуючыя дакументы. Дык вось юрыдычна абавязуючых дакументаў дагэтуль няма. На мінулым тыдні таксама была спроба так паціснуць на Менск тым, што нібыта у парламент Беларусі унесеныя на разгляд дакументы пра прызнанне Абхазіі і Паўднёвай Асетіі.
пасля было абвяржэнне з Менску, што такіх дакументаў няма. Ну, гэта ўсё такая класычная гісторыя, якую мы бачылі цягам 7 гадоў, і, канешне, усе тыя рэчы, якія зараз адбываюцца ў гэтым канфлікце, яны цалкам адпавядаюць той лініі, якую Лукашенко вёў на працягу ўсіх 27 гадоў свайго кіравання краінай ці утрымання кантролю над краінай, калі так быць зусім ужо шчырымі. Лукашенко не мае ніякай ідэалогіі. Гэта чалавек, які мяняе ідэалогію сёння. Яна такая, учора яна была іншай. Сёння ён галоўны брат рускага народа, заўтра ён барэц за суверэнітэт. Ён тактычна абірае тую ідэалогію, якая яму выгодная, і тое самае ён робіць зараз. Да таго моманту, пакуль не будзе юрыдычна прапісана, што нелегітымнае, ці як яно само сабе будзе называць, кіраўніцтва Рэспублікі Беларусь пад кантролем Лукашэнкі вызнае расійскую акупацыю Крыму і вызнае Крым расійскай тэрыторыяй юрыдычна, да гэтага моманту усе гэтыя заявы не маюць ніякага сэнсу, яны не маюць ніякага кошту, ну і гэта проста словы, якія маюць такую ж вагу, як усялякія выказванні салідарнасці ці выказванні глыбокай занепакоенасці, прабачце. То, ну, проста гэта нават нельга сур'ёзна абмяркоўваць. Кожнае інтэрв'ю Лукашэнкі гэта спроба прыцягнуць да сябе ўвагу, і як мы бачым апошнім часам інтэрв'юраў настолькі мала, што прыходзіцца запрашаць на інтэрв'ю нейкага чалавека, які удзельнічае ў праграмах прапагандыстаў на Расіі 24 і пры гэтым не мае ніякай вагі, выдае часопіс з 20 тысячамі экземпляраў. Ну, гэта проста смешна. У Лукашэнкі настолькі абмежаванае кола магчымасці падзяліцца сваімі думкамі ці прапагандаваць сябе, рэкламаваць сябе праз заходнія медыа ці больш-менш паважаныя медыа з Расійскай Федэрацыі. Адзінае, што яму зараз застаецца, гэта запрашаць вось такіх клоунаў і разам з клоунамі рабіць інтэрв'ю з самім сабою. Ну, ведаеш, клоун з клоунамі размаўляе, в прынцыпе, гэта лагічна. Я табе прызнаюся, нашым гледачам таксама, можа, гэта і не вельмі слушна, улічваючы, што я і журналіст, і блогер, і павінен як бы сачыць паводле прафесіі у тым ліку за выказваннямі Лукашэнкі, аднак я ўжо шмат гадоў не глядзеў аніводнага яго на інтэрв'ю, абмяжоўваюся толькі загалоўкамі і рэплікамі, якія выцягваюць нашыя калегі з больш сталёвымі нервамі. Я гэта чалавека слухаць абсалютна не магу. Мне, на жаль, прыходзіцца сашыць за гэтым. І трэба адзначыць, што як для нас у прафесіі, гэтак для нашых калегаў, і тым больш для людзей, якія чытаюць медыа, для медыйнай аўдыторыі, абавязкова трэба разумець, што усе артыкулы, якія прысвечаны словам, а не юрыдычна значным фактам ці не дзеянням, яны маюць адзіную мэту рэкламаваць канкрэтнага палітыка, рэкламаваць канкрэтнага алігарха, які, па-першае, шукае легітымізацыі, па-другое, шукае магчымасці заставацца ў медыйнай павестцы. Як толькі гэтыя два пункты перасталі для яго працаваць у мінулым годзе, чалавек шукае любую магчымасць, каб апынуцца ў публічнай прасторы. Менавіта з гэтым звязаныя усялякія гэтыя дурніцы, якія мы чуем і пра лячэнне трактарам, і пра лячэнне козачкамі, і ўсе астатнія гэтыя эпатажныя рэчы. Гэта спроба чалавека, які добра у мінулым ведаў, як можна прыцягнуць увагу медыяў, заставацца ў павестцы. Як толькі Лукашэнку ігнаруюць, як толькі ў дачыненні да яго пачынаюць выкарыстоўваць тое, што называецца cancel culture в Амерыцы, ён знікае з публічнай прасторы. І гэта для яго самае страшнае, што можа з ім адбыцца зараз. Ты ведаеш, я напрыканцы толькі вось, і мы ўжо развітаемся на сёння. Я напрыканцы узгадаю, быў такі верш у Славаміра Адамовіча «Забі прэзідэнта», за які ён адседзеў нават нейкі час у турме.
Я калі быў у Непале ў 2013 годзе, то трапіў на аднадзённую нацыянальную забастоўку, якую абвесцілі мааісты. Яны папросту сказалі, у гэты дзень увесь Непал стаіць, і кароль з усім яго войскам, ён нічого не мог зрабіць, вся краіна папросту спынілася, і гэта ўражанне было папросту нереальна. І тады, едучы ў аўтобусе, наш кіроўца ён гнаў на ўсіх хуткасцях, каб паспець нас з джунгляў давесці да Катманду, бо інакш бы ён спыніўся і таксама сышоў і сказаў бы, ну, все, далей як-небудзь самі. І я ехаў, трэсся ў гэтым аўтобусе і напісаў кавер на гэты верш Славаміра Адамовіча «Забі прэзідэнта». Я яго назваў «Забі на прэзідэнта». Я вельмі спадзяюся, што Лукашэнкі стане ў нас ва ўсіх значна менш у нашым жыцці, а ўрэшце ён знікне і забудзем мы пра яго як пра самае страшнае. Серж, дзякуй вялікі табе за сённяшнюю размову. Спадзяюся, далёка не апошні раз. Спадарства, Серж Харитонов, iSense, подписывайтеся, у Сержа ёсць свой тэлеграм-канал, знойдзеце яго, там заўсёды вельмі цікава. Я туды перыядычна заходжу, каб пачытаць, каб не слухаць Лукашэнку, а вось гэтыя вытрымкі у Сержа ўзяць. Ну а ў студыі быў я, Валер Руселік, журналіст, таксама блогер Дарога. Заходзьце, подписывайтеся. Ну і самае галоўнае, подписывайтеся на канал Сэнс, ставце лайки, таксама дзяліцеся з сябрамі, дзяліцеся з несябрамі, каб людзі пачыналі думаць самастойна, думаць критично, гэта самае важное. Ну, надолго не развітваемся, будем сустракацца як мага часцей. Таму, ну, все, до новых сустрэч. Дзякуй, до сустрэчы.